Супрацоўнікі Гомельскага абласнога ўпраўлення МНС далі старт новаму праекту «Дзеці ведаюць». Яго ажыццяўляюць у рамках рэспубліканскай акцыі «Не пакідайце дзяцей адных». Выратавальнікі падрыхтавалі серыю гумарыстычных відэа аб тым, як паводзяць сябе дома дзеці вачыма бацькоў. Вясёлыя ролікі закліканы не толькі ўзняць настрой, але і нагадаць аб правілах стварэння бяспечнага асяроддзя для непаўналетніх. Выкладваць сюжэты будуць на сайце МНС і ў афіцыйных групах у сацыяльных сетках. Поўны зборнік выйдзе 1 чэрвеня ў Міжнародны дзень абароны дзяцей.